Польша открывает два пункты пропуску на мяжы с Беларусью. Плануецца, што пераходы Баброўнікі, Бераставіца і Кузніца-Брузгі пачнуць працаваць з панядзелка 17 лістапада. Проект адпаведнага распараджэння Міністэрства ўнутраных справаў і адміністрацыі Польшы апублікавалі напярэдадні ўвечары на сайце ўрадавага цэнтру. Паводле дакументу, рух праз пункт пропуску Кузніца-Брузгі будзе адкрыты для пасажырскага транспарту за выключэннем аўтобусаў, а праз пункт пропуску Бераставіца-Баброўнікі для пасажырскага і грузавога транспарту з улікам аўтобусаў. Пры гэтым рух цяжкавікоў праз Баброўнікі будзе дазволены толькі для транспартавых сродкаў, зарэгістраваных у краінах Еўрапейскага звязу і Швейцарыі. Пераход у Кузніцы не працуе з лістапада 2021 года, калі польскую мяжу з боку Беларусі і пры судзейнічанні рэжыму Лукашэнкі атакавала плынь нелегальных мігрантаў. Пераход у Баброўнікаў закрылі ў лютым 2023 года пасля прысуду журналісту Анджэю Пачобуту.